Вітаю вас, шановныя гледачы. Гэта ў нас новая справаздача, якой даўно не было, аб тым, як доджаш справы на маёй ферме, дзе мы валодаем адным полем, вось гэта вось 49-м, дарэчы, а таксама аўчарню, дзе ў нас ёсць нашыя добрыя, прыгоженькія авечкі. Пакуль шляхам сваім ішоў наш час, а, дарэчы, калі вы паглядзіце ў правы верхні кут, то забачыце, што ўжо лістапад, а апошняе відэа скончылася весну. Гэта азначае толькі адное, што прайшло шмат часу, мы сабе зарабілі на гэтых сезонных працах даволі шмат грашэй. Дарэчы, пакажу вам, што апошні ураджай быў сабраны на 100%, як бачыце, мы зарабілі даволі шмат, 82 000. Пры гэтым пры ўсім мы пабудаваць паспелі яшчэ адной аўчарню. У ёй у нас пасуцца трохі іншыя авечкі, якія мне больш падабаюцца, бо ў іх гэта вось чорныя пысы. Яны таксама белыя, як і тыя, тыпу ангельскія. Але вось гэтая больш мілавідная, бо мае чорную пысу. Я, дарэчы, калі ката б хацеў, то сямска, менавіта за гэтых ж нагодаў. Ну што, паколькі ў нас усё ідзе сваёю чаргою, як бачыце, у нас воўна копіцца пакуль што, то гэта азначае толькі адно, і нам трэба будзе пабудаваць яшчэ перапрацоўку гэтай воўны і лепшага месца, апроч як тут, насупраць вось гэтых дзвюх аўчаран, я не бачу. Адзінае, што я хацеў бы адразу адзначыць, гэта тое, што мы тут склалі сваю траву. Мне падаецца, нам трэба яе прыбраць, кагось можа там накарміць гэтую травой, таму сядаем наш трактар, прыбіраем, кормім, і гэтую купу травы, якая ў нас там засталася, мы пакінем дзе ў іншым месцы. Паехалі. Так, добра, скончылі. Гэта азначае, трэба зараз спраўдзіць, колькі ж нас каштуе гэты перапрацоўчы камбінат, які будзе дазваляць нам перапрацоўваць воўну на тканіну. Лезем у будаўніцтва. О, прадзільня. Прадзільня ў нас чырвоная, ёсць 182 000, яна каштуе 180. Вось гэта тое, што я хачу. Так, толькі дзе ў цябе, слухай, ці спераду, ці ззаду? Вось тут усё. Тут адбор прадукцыі, тут і закидваць будзем. Там умовось так, табе ставім. Вось хіба што насупраць. Мне здаецца, што насупраць вось гэтага лепш за ўсё. Вось неяк так пабудаваць, каб можна было праехаць, аб'ехаць. Ды і далёка насіць не трэба было гэтую нашу воўну, правда? Ну, плюс-мінус вось так. Глядзі, што ў нас адбылося. Так, нешта ў нас тут з узроўнем мне не падабаецца, як адбылося. Давай сюды. Мне падабаецца, як яно пастроіла вось менавіта гэтую прыступку нейкую, бачыце? Трэба гэта будзе зменшыць. Карацей, тут у нас налады, тут у нас адбор тканіны будзе. Добра, давайте зараз усё гэта хуценька перанесем, палеты на перапрацоўку. Так, выдатна, мы ўсё адні сляг, дарэчы, сюды, як у нас выглядае наша справа. Дарэчы, воўны можна закінуць ажно 45 000 літраў. Мы закинули 9, і гэта у нас 9 000 літраў было здабыта ажно за, дайце узгадаю, паўгады прыблізна, правда? Недзе так. Ну, мы паглянем яшчэ, магчыма, яшчэ бавоўну нам будзе варта вырошчваць, апроч воўны. Не толькі ж авечкамі займацца, правда? У нас у гэтым вось аўчарню, у гэтай аўчарні у нас было троху менш. Вось бачыце, 70 з 73. Ага, бо не хапіла тады грашэй на 73. Ну, яны тут самі, дарэчы, будуць, бо яны, ім патрэбен час, каб памножыцца, правда?
каб нарадзіліся гэтыя давечкі маленечкі, якія таксама хутенька праз паўгода-год яны будуць даваць сваю воўну і аддаваць яе нам на тое, каб мы перапрацоўвалі яе ў тканіну. У наступным месяцы мы паглядзім, колькі ў нас за месяц будзе скарыстана воўны, якую мы ўжо аддалі сюды. Вось, але, наколькі я ведаю, павінна 2 аўчаран хапаць на тое, каб задаволіць адную ткацкую фабрыку. Добра, калі нам спатрэбіцца яшчэ, а вельмі хацелася б менавіта ў гэтай серыі пабудаваць да гэтага фабрыку адзежы, атэлье нейкае паставіць вось тут, каб проста пераносіць потым ужо адсюль, вось гэтага вось участку, тканіну на вытворчасць адзежы. Што нам для гэтага спатрэбіцца, я думаю, вы разумееце. У нас наперадзе увесь месяц, увесь лістапад, нягледзячы на тое, што мы сабралі свой ураджай, у нас яшчэ ёсць шмат месцаў, якія патрабуюць таго ж самага. Глядзім на кантракты, бяром іх і выконваем. О, дарэчы, бачыце, вось унёсак угнаенняў. Збіранне ураджаю мне не падабаецца, гэты бурак усё ж такі. А вось гэтая морква можа быць. Адзіна толькі з-за кошт таго, што выкарыстоўваецца вось гэты камбайн, ён мне не падабаецца. Зусім не падабаецца. А вось гэты за 800 еўрыкаў. А гэта за 600 еўрыкаў. Ой, я не памятаю, слухайце, вось гэты ёсць у іх там унутры ёмістасць, якая накаплівае прадукцыю, каб можна было спакойна выконваць. Карацей, давайте глядзець, што яшчэ ёсць. У нас ёсць збіранне каменьчыкаў. Гэта таксама добра. Адзіна, што толькі 600 патрабуецца, каб сабе, слухайце, гэта. Вось, і прыбіранне не цікавіць мяне, прапоўка гэта таксама не цікавіць, бо ў мяне няма гэтыя прылады. А варта было б купіць, каб зарабляць. Адзінае, што тут не так ужо і шмат гэтых кантрактаў, супрацьтой зразумела, што мяне не цікавіць. Так, што ж мы будзем рабіць? Па-першае, гэта зручна, таму што яно адразу 4 радочкі выкопвае. Адзінае, што нязручна, гэта трэба выкарыстоўваць хутчэй за свой трактор з сваім нізкім прычэпам і ехаць побач з ім. Неяк так гэта выглядае. Зараз мы гэта будзем высветліваць, якім жа абсталяваннем лепей гэта рабіць. Так, гэта ў нас на 1 радочак. Я правильно разумею? Магчыма, што так. Давай зараз паглядзім, што ў нас ёсць. Вось тут на 1 радочак буракі і морква. Прычэпа, культуру, баранаванне, паляпшэнне урадлівасці, збіранне ураджаю. Так, карміплоды. Вось тут у нас штосьці такое ёсць, а вось гэта гародніна, дарэчы. І вось у нас за 101 тысячу 5,5 метра кубічных. А вось гэты без. Ага. Вось гэты будзем браць. Будзем браць вось гэты 100%, таму што я сапраўды памятаю, што у яго быў бункер, у якім можна было накапічваць ураджай. Няхай сабе не шмат гэтага ураджаю, але гэта лепш, чым нічога. І гэта значна нам палепшыць магчымасці наша пры збіранні ўраджаю. Так, гэта ў нас бурак, а гэта морква. Бурак і морква, правда? Яшчэ раз. Што вось гэта можа збіраць? Бурак, морква і гэта бурак, морква. Усё. Мы бяром, арендуем тэхніку вось тут. Выдатна. Так, тэхніку мы узялі. І вось гэта мы проста пагаджаемся. Так, што яшчэ ёсць па моркве, тут няма. Вось гэта ёсць, але гэтым я займацца не буду. 843, гэта знатна мала. Штосьці, магчыма, з'явіцца потым. О, можна будзе яшчэ сараць каменьчык. Добра, гэта мы пазычаем, бо ў мяне няма яшчэ абсталявання, якое дазволіць нам збіраць каменьчыкі. Няхай сабе гэта будзе 1500, але ўсё ж такі мы гэта зробім. Так, это у нас чырвоны нейкі маленечкі трактор, вось гэта у нас больш вялікі, таму мы цябе возьмем сюды. Карацей, як заўсёды, будзем пакуль збіраць гэты ураджай. Усё гэта вы прагледзіце пад добрую музыку. У нас наперадзе яшчэ патрабуецца шмат грашэй, якія трэба зарабіць, каб у нас было атэлье. Так, 31 і 93.
31,93. Ах, халер, погодзі, 31. Трэба адвозіць на іншае месца. Трэба гэта мець на ўвазе. 31. Паехали на 31. Ну што, дзень падыходзіць да свайго завяршэння. У нас атрымалася сёння зрабіць даволі шмат працы. Як бачыце, мы зарабілі яшчэ там прыблізна 25-30 тысячаў даляраў, еўра. Вось. Да гэтага моманту авечкі нашыя, вось гэтыя, яны зрабілі яшчэ адзін паддон воўны. Я яе закінуў сюды. Вось. І зараз у нас тут не 9, а 10 тысячаў. Мне падаецца, гэта выдатнейшы момант дзеля таго, каб спраўдзіць, як там у нас будзе, дарэчы, на заўтра, колькі гэтай воўны будзе выкарыстана за адзін дзень. Праўда? Каб даведацца, дарэчы, трэба спраўдзіць, ці працуе гэтая фабрыка, бо авечкі-то выпрадукавалі сваю воўну, а фабрыка не скарыстала ніводнага літра. А ну сюды. Вырабніцтва пачалося. На энтрыках было. Націснуць. Ну, все. З 10 тысячаў літраў завтра паглядзім, колькі ў нас застанецца. О, загучала адразу. Вось, выдатна. Мы знайшлі, як яе ўключыць, а значыцца, пайшлі зараз адпачываць. Вечар усё ж такі, сонейка ўжо нізка, клоніцца на захад. Мы ў лістападзе зарабілі даволі шмат грашэй, набылі сабе гэтую перапрацоўку. Прадзільню, правда? Прадзільня ж гэта ж наша, так, якая з воўны робіць тканіну. Ну і такім чынам трошку развіліся. Хутка будзем зарабляць грошыкі, маю на ўвазе вялікія грошыкі, а не абы што. Адпачываем да 8 раніцы. Новы дзень. Як заўсёды, мінус 1600 гэта на крэдыт. 300 гэта за выпрацоўку таго, што то ў нас працавала ўсю ноч наша прадзільная фабрыка. Зараз мы паглядзім, колькі ў нас яна выкарыстала за ноч, ну, па сутнасці, амаль што за дзень. Я бачу, зараз у нас было 30 тысяч, зараз 27, то бок трохі менш за 3000 на дзень, а дакладней казаць, на месяц у нас ідуць звычайныя вытраты. О, выдатна, у нас ёсць адзін паддон. Адзін паддон ёсць. 6950, то бок 3000 літраў у нас сыходзіць за одну ноч. Гэта нават не дзень, а ноч. І пры гэтым пры ўсім, колькі ў нас за гэты ж самы час воўны здабылася, выпрацавалася, вы выбачаеце, мы яе не здабываем. Яе выпрацоўваюць нашы авечкі. Так, сюды, і там яшчэ адзін. Паддон, выдатна.
Ну. Супер. Ну што, галоўнае пытанне. Ці хапае нам ад 2 аўчаран, каб атрымліваць працу адной прадзільні? Так, хапае. Бо было 10 тысяч, памятаеце? Мінус 50 літраў. З гэтым усё зразумела. Ёсць за ноч адна, хутка з'явіцца другая, і на наступны ранак трэця. Зараз у нас снежань. Дарэчы, зіма прыйшла, пакуль што гэтага не бачна, он толькі на тым палі. Штосьці ляжыць белае, але можна было падумаць, што гэта не снег, а штосьці іншае. А мяркую, што штосьці там папрацаваць трэба будзе, правда? Як я спадзяюся, тут трэба будзе і пакарміць, бачыце, хочуць есці нашыя гэтыя авечкі. Чакаюць на траву сена. Зараз мы ім дамо гэтае хуценька. Ну і пойдзем ужо працаваць, адрабляць гэтыя грошыкі, збіраць, так бы мовіць, усё ж такі гэтыя грошыкі на ткацкую фабрыку, на выпрацоўку адзення. Вось ён і добры ранак, як кажуць. Які прыемны краявід нас тут чакае. Бачыце, туман. Сонейка ўжо вызірнула. Даволі высока, нягледзячы на то, што толькі 8 гадзіны раніцы, правда? Тым не менш. Сёння у нас красавік. Мы прачнуліся ў красавіку ўжо, і ніхто з вас не здагадаецца, колькі ж часу мне спатрэбілася, каб зарабіць гэты 243 тысячы еўра. Нас наперадзе яшчэ, як бачыце, сёння збіранне травы. Так, зразумела, што гэта будзе яшчэ і кармленне нашых авечак, якія вось там стаяць. Магчыма, сумуюць, магчыма, не. Вось, але ж, каб вы разумелі маштаб, які мне спатрэбіўся, каб зарабіць вось гэтыя вышэйузгаданыя грошы. Вось. Колькасць тканіны, якая была выпрацавана вось гэтай вось фабрыкаю. Ну і адпаведна воўны. Самі разумееце, што воўны багата было зроблена за гэты час вось гэтымі 2 аўчарнямі. Калі паглядзець усё ж такі на нашыя паказнікі, на бягучы момант у нас 17 700, і я вам так скажу, што з таго моманту, як я не так даўно вам паказваў, колькі ж у нас сыходзіць воўны на выпрацоўку тканіны, то мы ў плюсе ідзем, невялічкі, але ўсё ж такі ў плюсе. І 2 аўчарні у нас цалкам абсалютна на 100%, нават трохі больш забяспечваюць ось такую вось адную прадзільную фабрыку. І у нас па планах, як я вам ужо і казаў, пабудова швейнага прадпрыемства, шытво, якое будзе ў нас перапрацоўваць вось гэтую тканіну адпаведна на адзежу. А адзежа тут каштуе багата. Вось такім чынам мы з вами сёння завершым цыкл вытворчасці тканіны выпрацоўкай адзежы. Можа і адзежа, а можа і вопраткі, хто як любіць. Тым не менш, з чаго мы пачнем? Зразумела, каб нам быць упэўненым, што нам хопіць і на фабрыку па вытворчасці адзежы, і на ўсё астатняе, нам трэба пачаць з касьбы. Так што яшчэ хвілінка, і мы прыступаем да будаўніцтва.
Все гатова. Ураджай мы сабралі. Па рахунку нашаму вы бачыце, што ўсё нам гэта прынесла прыбытак у 25 000 еўра. Трэба пераходзіць да будаўніцтва. Давайте глядзець, што мы можам зрабіць з гэтым усім. Так, пераходзім сюды. Ось яна першая кравецкая майстэрня. Дарэчы, грошаў хапае. Выдатна. Другая майстэрня, якая выглядае больш прышпільна, я бы сказаў, ўсё ж такі 2 паверхі. Як-ніяк. І хутчэй за ўсё ёсць менавіта яе мы з вами будзем зараз будаваць. Добра, я застанавіўся. Вось гэтае мне трэба. А пытанне толькі зараз куды? Куды нам яе прыстасаваць? О, цудоўнае месца. Ставім. Як заўсёды, нешта не пайшло ў сэнсе таго, што надта тут высока. Так, а вось тут вось нізка. Трэба зараз гэта неяк... Чакайце. Па-першае, зараз давайте мы зробім што? Мы вось гэтыя пакуначкі нашы перанесем, каб яно перапрацоўвацца, магчыма, ўжо пачало, і гэты груз нам тут не перашкаджаў. Так. Вось так усё даволі лёгка, упэўнена. Гэта адбылося. Па-другое, я б хацеў гэта ўсё выраўняць. Як гэта магчыма зрабіць? Давайте паглядзім, што ў нас атрымалася. Так, па-першае, вось гэту прыступку больш-менш змянілі. І тут яе змянілі цудоўна, тое, што трэба. Той самы эфект, які я патрабаваў. Я патрабаваў. Усё, і ўсяго нам выйшла гэта 1000 еўра. А і прыйшлось пазбавіцца ад нашай травы. Нічога страшнага, бо тут яшчэ даволі шмат. Якой ёсць, правда? Авечкі нашыя сытыя, можна, дарэчы, гэта вось тут спраўдзіць зараз, каб не хвалявацца за іх лёс. Вось у гэтых усё ёсць, і ў гэтых таксама ўсё ёсць. 71, тут 73, а поўная аўчарня. Усяго хапаем. Ну што, ў такім выпадку будзем зараз чакаць з вами вынік па першым нашым вытворчым прадпрыемстве. Як гэта ўсё адбудзецца ў нас, колькі ў нас будзе вырабляцца адзення. Вось з нашай гэтай велічэзнай, слухайце, двухпавярховай. Так. Як яна называецца? Buttons. Працоўныя гузікі. Цікава. Так, ну і тут налады. О, глядзіце, 6000 літраў у нас зараз загружана. Нагадаю, што ў нас прыблізна паўгады сышло на тое, каб сабраць гэтыя 6 пакункаў тканіны. Што тычыцца загрузкі, зараз яна мінімальная па факце. Вось толькі цікава наступнае, колькі яна будзе ўжываць гэтай тканіны у месяц, каб вырабіць неабходную колькасць вопратцы. Правда? Давайте мы яе запустим. Супер, так, 240 еўра мы пацягнем, усё добра. Так, і ўжо не 6, ужо 5999. Добра. Так, адбіраць, я так мяркую, тавар, які ў нас будзе, гэта вось тут будзе адбывацца, тут будзе збірацца тое адзенне, якое яно будзе вырабляць. Па сутнасці гэта ўсё на бягучы момант. Мы завершылі наш цыкл вытворчасці адзежы. Неблага выглядае. Шкада, што ў іх вось тут гэта ўсё ж такі з правага боку, вось так, калі стаіць, то гэта з правага боку знаходзіцца. Гэта зручнейшая вось тканіна, якая маецца тут, перакідваць сюды. Дарэчы, я спадзяюся, што па разліках, якія я маю ў сваёй галаве, нам спатрэбіцца максімум толькі 2 прадзільні і, адпаведна, 4 аўчарні. Бо інакш нам прыйдзецца тут забудоўвацца даволі шмат, каб мець шмат грошай.
Так, што ж будзем рабіць? Хадзем, адпачнем. Паглядзім, колькі ў нас возьмецца за вытворчасць, колькі ў нас прыйдзецца тканіны на адзінку адзежы, каб зразумець, ці хопіць нам той вытворчасці, якая ёсць. Можа, хутчэй за ўсё, нам трэба будзе пабудаваць яшчэ адную. І ўжо складзем такім выпадку пасля гэтага аналізу планы нашыя на развіццё, што ж мы будзем рабіць далей на нашай ферме, каб дасягнуць мільёна, як найменей мільёна, а лепей мільёна прыбытку ў месяц, я маю на ўвазе. Так, я даволі амбітны. Усё, кладземся спаць, адпачываем. Цудоўна, не надта ўжо і шмат у нас выходзіць на утрыманне, прыблізна 2200 еўра штомесяц. У нас травень на двары. 8 гадзіна раніцы, травень на двары. Давайте паглядзім, колькі ж у нас скарыстала тканіны, каб зрабіць сваю першую партыю адзежы. Ну што, падыходзім, аналізуем. Итак, яна скарысталася цалкам. 4 тканіны ідзе на 2 адзенні. За месяц яна скарыстала больш за 6000. То бок, гэта выходзіць лайно, натуральнае лайно, таму што нам гэтай нам гэтай вытворчасці, якая ёсць зараз тканевай, яе не хопіць на тое, каб забяспечыць адную толькі працоўную фабрыку адзення, якая ў нас ёсць. Павінна было быць, калі так, 4 на 2, то бок палова, 6000 аддалі, 3000 атрымалі, правда? Ой, выбачаюся, стаіць хутчэй за ўсё продаж прадукцыі. Так, аўтаматычны продаж. Моя памылачка, выбачаюся, я не заўважыў, што тут змяняецца прынцып, то бок тут у нас зберагаецца адразу, на продаж пайшло дыстрыбуцыя. Ну, вось неяк так, яно прыносіць нам 6000 літраў, гэтага недастаткова на месяц, гэта мы ведаем, 100% зараз мы гэтае ведаем. А гэта азначае толькі адное, што нам прыблізна трэба ажно 3 радзільных фабрыкі, каб забяспечыць на месяц вытворчасць гэтую фабрыку. Даволі складана будзе, слухайце, даволі складана, але прыемна, што мы ўжо зарабілі 100 000 нашых першых, заўважце, гэта за адзін толькі месяц. Пры гэтым пры ўсім наступным будзе меней, але толькі не з-за фабрыкі, а толькі з-за таго, што ў нас радзільна працуе і толькі дзве гэтыя аўчарні. Так, адносім воўну, загружаемся, і я з вами дзялюся сваімі планамі, што ж мы будзем рабіць далей. Давайте перейдем до наших овечек, тому што яны мне вельмі падабаюцца. І давайте абмяркуем, што ж мы будзем рабіць. Зараз, пакуль я насіў воўны, яшчэ спраўдзіў, колькі там у нас ёсць магчымасцяў па вытворчасці гэтай воўны, і апынулася так, маць на ўвазе не воўна, перапрацоўкі у воўны ў тканіну, вось што я маю на ўвазе. Атрымліваецца, што прыблізна 3-2 тысячы воўны у нас застаецца як лішкі, то бок нам трэба будаваць адпаведна другую прадзільную фабрыку і развіваць гэты накірунак, каб фабрыка па вытворчасці адзення у нас запрацавала на 100%. Тое, што яна тут стаіць менавіта ў гэтым месцы, мне падабаецца. Можна было б, дарэчы, пры гэтых умовах рэалізацыі прадукцыі адразу вось са складу, можна было б, дарэчы, паставіць яе і на дарозе. Але у мяне наконт дарогі маецца іншае. Давайте па планах, што мы будзем рабіць з вами далей. Вядома, што ў нас будзе яшчэ лінейка вытворчасці малака. Гэта адна з асноўных нашых мэт на будучыню бліжэйшую, але я ўпэўнены, што наступную серыю мы з вами будзем вось чым займацца, гэта развіццём менавіта гэтай гаспадаркі. Мы яе будзем даводзіць да выдатнага стану. Мы будзем разводзіць авечак даволі шмат, будаваць, мы будзем
паляпшаць нашу тэхніку, каб нам трошку палегчыць нашё жыццё, таму што мне зараз толькі адзін трактар, яго не зусім дастаткова, каб ён апрацоўваў нашу зямлю. Зямлі, дарэчы, у нас хапае. Гэтага у нас хопіць, каб забяспечыць на 100% нашу загрузку авечак, а гэта азначае толькі адно, што нам трэба капіць грошы, збіраць грошы і працаваць на іншых месцах. Прыблізна нам паспатрэбіцца 3 прадзільныя фабрыкі, якія будуць загружаныя ці то на 100%, ці то на нейкі там іншы адсотак, але каб фабрыка наша не прастойвала штомесяц. Нагадаю, у нас адзін дзень, гэта 1 месяц. Такая эканоміка. І калі мае адчуванні не падводзяць мяне, то ў месяц у нас будзе каля 160 прыблізна 150 тысячаў еўра пры 100% загрузцы нашай фабрыкі адзення. Усё, я спадзяюся, гэтая серыя вам спадабалася, і калі так, то абавязкова паставьте падабайку, падпішыцеся на гэты канал. Тут мы будзем з вами гуляць у шмат якія гульні і працягваць развіццё гэтай маленечкай пакуль што фермы. Як заўсёды, падтрымлівайце вольны беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Хутка з вами пабачымся і да пабачэння.